Ну ось все. Я ўжо вяртаюся дамоў. Ужо 10:05 гадзіна вечара. Я за стырном ровара ўжо 9 гадзін. Я знаходжуся ў вёсцы Заазер'е і паказваю вам возера Валуйскае. Яно такое не зусім, ну і не маленькае, не вялікае, сярэдненькае такое. Прыкладна як возера Дохнарскае пад Полацкам. Такога ж прыкладна памеру. Такое акуратненькое, чистенькое, не забалочанае. Тут таксама і скамеечкі ёсць. Можна адпачыць з дарогі. Там яшчэ на возеры пара качак плавае. Ну, у кадр яны не патрапілі, канешне, далёка. Ну, нічога. Это не галоўнае. А вон тут, во, якая прыгажосць. Глядзіце.